2 жніўня 1654 года Орша амаль без боя была здадзена расійскім войскам. Так для аршанцаў непасрэдна распачалася вайна, якую сёння называюць крывавым потопам, альбо з лёгкай рукі Геннадзя Сагановіча невядомай вайной. Невядомай яе называюць нездарма. Нават у прафесійных колах гісторыкаў гэтую вайну доўгі час нельга было даследаваць і, адпаведна, гаварыць пра яе. Бо гэтая вайна разбурала адразу некалькі ідэалагічных міфаў. Першы міф пра тое, што Вялікая айчынная вайна 1941-45 гадоў была самай крывавай для Беларусі. Гэта неправда. Самая крывавая для Беларусі была менавіта гэтая невядомая вайна. Другі міф, які разбураўся гэтай вайной, тое, што рускія вялікія браты і заўсёды дапамагалі беларусам. Неправда, у гэтую вайну яны знішчылі амаль палову насельніцтва. Дык вось распачалася гэтая вайна яшчэ ў чэрвені 1654 года, і ўжо ў канцы ліпеня войскі дашлі да Оршы. Супраціў Рэчы Паспалітай быў слабы, войска проста не паспела сабрацца своечасова. І таму ў першай частцы вайны расійскія войскі лёгка захоплівалі гарады, лёгка захоплівалі і лёгка знішчалі. Орша за гэтую вайну некалькі разоў была спалена расійскімі войскамі, некалькі разоў, і ўжо ніколі не змагла аднавіцца да ваеннага ўзроўню аж да самага падзелу Рэчы Паспалітай. Я не буду расказваць падрабязнасці вайны і яе прычыны. Усё проста. Расія, як заўсёды, хацела сабраць ісціна рускія землі. Ну і, канешне, абараніць усіх праваслаўных. Так яна апраўдвае многія войны. Але я вельмі хацеў бы распавесці пра наступствы вайны і пра яе ўплыў на будучыя падзеі. За 13 гадоў гэтай вайны з 1654 па 1667 гады на тэрыторыі Беларусі загінула больш за палову насельніцтва. Калі перад вайной у межах сучаснай Беларусі жыло каля 2 900 000 чалавек, то па заканчэнні вайны 1 350 000. Гарады былі вынішчаны ўшчэнт, у тым ліку і Орша. Дайшло да таго, што ў Смалянах жыло больш людзей, чым у Оршы. А на тэрыторыі ўсяго Аршанскага павету, які тады быў у разы большы за сённяшні Аршанскі раён, загінула агулам каля 70% насельніцтва. Культурніцкія і палітычныя наступствы гэтай вайны таксама пераацаніць складана, бо у гарадах была выразана вся беларуская эліта. І фактычна гэтая эліта ўжо не адновіцца. Цяжка меркаваць, но можа быць да 20-го стагоддзя не адновіцца. Менавіта таму потым нашыя гарады былі заселены габрэямі, расейцамі, палякамі, а беларусы-гараджане яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя будуць хутчэй выключэннем, чым правілам. Наступная вялікая вайна, паўночная вайна, якая распачнецца ў 1700 годзе, прамое наступства гэтай невядомай вайны. Менавіта з-за невядомай вайны Рэч Паспалітая ў паўночнай вайне не проста не змагла арганізаваць сваю абарону, але і ўвогуле стала прахадным дваром як для шведскага войска, так і для расійскага. І варта разумець, пасля невядомай вайны насельніцтва Беларусі да канца стагоддзя так і не аднавілася, а ў паўночную вайну гіне яшчэ траціна насельніцтва. Таму нічога дзіўнага, што ў 1772 годзе суседзі без асаблівага супраціву падзеляць Рэч Паспалітую і Беларусь. І амаль на 200 гадоў мы патрапім у склад Расіі. Менавіта невядомая вайна стала не толькі самай крывавай для Беларусі і для Оршы ў прыватнасці, але і прынесла самыя кепскія наступствы на некалькі стагоддзяў наперад.